Вось так, шановне господарство, мы на пароме падышлі да сярэдзіны такой выдатнай цудоўнай ракі, як заходняя Двіна. А неўзабаве мы будзем на супрацьлеглым беразе гэтай ракі, у самым маленькім горадзе Беларусі, у горадзе Дзісне. А не Двине, Надія Петровна. А вось гэта, я мяркую, сівы паромшчык. Падыходзім, плаўненька ідзем. Швартуемся.